Ёсць на нашай зямлі асаблівыя месцы. Месцы, дзе пануе атмасфера спакою, прыгажосці і магчымасці знайсці для сябе адказы на важныя пытанні. Такое месца ёсць і ў нас на Пружаншчыне. Хутар Вяжное. Якраз на мяжы Камянецкага і Пружанскага раёнаў. Туды вас прывядзе аб'язная дарога вакол Белавежскай пушчы. Сёння многія ведаюць Вяжное як месца, дзе знаходзіцца крыніца з гаючай вадой. Крынічка тут была даўно, але ў пачатку 80-х гадоў мінулага стагоддзя пры правядзенні меліярацыйных работ коўш экскаватара зняў верхні слой грунту над ёй. І з зямлі забіла некалькіх фантанаў, ажно на 3 метры ў вышыню. Многія гады крынічку даглядала адзіная жыхарка хутара Ганна Андрэева. У 2002 крыніца ў Вяжным была асвечана ў гонар свяціцеля і цудатворца Мікалая. Сёння падыход да крынічкі нібы вартуюць 2 каменныя вежы. Падарожныя ў любую пару могуць не толькі напіцца і набраць чыстай гаючай вады, але і акунуцца ў купелі. Усё гэта стала магчымым, калі апекаваць крыніцу стаў Свята-Раство-Багародзіцкі манастыр горада Брэста, а побач пачалося будаўніцтва Свята-Нікольскага скіта. За 20 гадоў хутар на ўскрайку пушчы змяніўся непазнавальна. Узведзены манастырскія будынкі, разбіты агарод, гарманічна ўпісаліся ў ландшафт дэкаратыўныя кусты. З ранняй вясны да позняй восені радуюць вока шматклікія кветкі. Але сапраўдным сэрцам Вяжнога з'яўляецца невялічкі, адзін са старэйшых на Пружаншчыне храм – Свята-Мікалаеўская царква, якая вядзе свой адлік ажно з 1771 года. Пабудаваная з дрэва, яна ўяўляе сабой выцягнуты прамавугольнік з трохграннай апсідай і двухскатнай страхой. З боку галоўнага фасаду ў 1868 годзе была прыбудавана трох'ярусная званіца. Над званіцай і над страхой цыбулевыя галоўкі купалоў, над якімі узносяцца ў неба срэбныя крыжы. Храм нібы спрачаецца ў вышыні з векавымі хвоямі. Крыху паскрыпваюць замок і ўваходныя дзверы. Дарэчы, і замок, і ключ арыгінальныя, ім ужо 255 гадоў. Нават калі ў храме не ідзе служба, кожны, хто туды ўваходзіць, на нейкім асаблівым эмацыянальным узроўні разумее, што месца гэтае асаблівае. Уяўляеце, больш за чвэрць тысячагоддзя, нягледзячы ні на якія гістарычныя катаклізмы, тут многімі пакаленнямі нашых суайчыннікаў тварылася малітва. Паслухайце цішыню гэтай царквы. Яна сапраўды сімвалізуе не толькі сакральнасць гэтага месца, але і даўгавечнасць беларускага народа. Здаецца, што святыя са старога іканастасу глядзяць табе прама ў сэрца, а дыханне замірае, калі дакранаешся да шматлікіх абразоў. Адзін з самых шануемых – смаленская ікона Божай Маці, Адзігітрыя, адна з галоўных цудатворных святынь рускай праваслаўнай царквы, якая шануецца як заступніца заходніх рубяжоў Русі. Перад іконай моляцца аб абароне ад ворагаў, ацаленні ад хваробы, аб дапамозе ў падарожжах. Прыцягальныя для вернікаў абразы, якія абнаўляюцца. Тыя, каму не хапае бацькоўскай любові і ўвагі, у каго ёсць непаразуменне ў сям'і, ідуць да іконы святога Іосіфа Абручніка, які лічыцца апекуном сямейнага ачагу. Манахіні са скіта могуць шмат расказаць аб гісторыі храма і яго святынь. Хоць у 30-е гады 20-го стагоддзя большая частка архіўных матэрыялаў была вывезена ў Кракаў і Варшаву і, на жаль, сёння мала даступная для беларускіх даследчыкаў і краязнаўцаў. Затое гісторыя часоў Вялікай Айчыны захавалася ў памяці не толькі жыхароў навакольных вёсак. Прабоіна на франтоне царквы ці не з таго часу? Памяць аб партызанскай барацьбе захоўваюць не толькі людзі,
Аднойчы прыйшлося зрэзаць адну з хвой, што падступаюць да самага храма. Векавое дрэва хацелі пусціць на дошкі, аднак распілаваць яго так і не змаглі. Ствол быў проста ўбіты кулямі. Расказваюць, што прама са званіцы храма нямецкі кулямётчык абстрэльваў партызан. Нямала хлопцаў склалі галовы ў той дзень, але храм не кранулі, збераглі. Радасна, што сёння Свята-Мікалаеўская царква ў Вяжным становіцца ўсё больш прыцягальнай для моладзі. 16 разоў тут праходзіў міжнародны маладзёжны семінар-злёт праваслаўнай моладзі «Адзінства», арганізаваны брэсцкай епархіяй. Звычайна ён прымеркаваны да свята ў гонар смаленскай іконы Божай Маці, Адзігітрыя. А сэрца злёту – начное богаслужэнне, якое праводзіцца на пляцоўцы перад храмам, архіепіскапам брэсцкім і кобрынскім Іаанам. У палатачным лагеры шмат актыўнасцей, кожны дзень поўны новых сустрэч. А тут, ля прыступак гэтай старадаўняй царквы, у засені векавых пушчанскіх хвой, добра проста пасядзець у цішыні. Прыязджайце ў Вяжное і абавязкова наведайце царкву. Тут з радасцю сустрэнуць не толькі глыбока веруючых людзей, але і тых, каго сюды проста прывяло сэрца. Паверце, таго, хто тут пабываў хоць аднойчы, не пакідае жаданне прыехаць зноў і зноў, прыехаць на сустрэчу з гісторыяй, з духоўнасцю, з прыгажосцю. Пазнаючы гісторыю духоўнага жыцця роднага краю, мы вучымся адказна і паважліва адносіцца да святынь нашай радзімы, яе слаўнага мінулага. Вучымся асэнсоўваць сябе беларусамі.